Магчыма, гэта не самы галоўны, але тым не менш вельмі паказальны вынік навучальнага года. Калі летась залатыя і сярэбраныя медалі атрымалі 385 выпускнікоў, то сёлета іх колькасць можа павялічыцца амаль на 100 чалавек. Апрача таго, у актыве гэтага года перамогі і прызавыя месцы на рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтвах практычна па ўсіх асноўных дысцыплінах. Асаблівай папулярнасцю ў падлеткаў карыстаецца вучоба ў гімназіях. Праўда, на Гомельшчыне іх не вельмі шмат, менш як 6% ад агульнай колькасці ўстаноў сярэдняй адукацыі. Прычым, каб стаць гімназістам, іншы раз неабходна вытрымаць конкурс не менш, чым у некаторыя вышэйшыя навучальныя ўстановы. Апрача афіцыйных паказчыкаў эфектыўнасці работы гімназіі накшталт удзелу ў алімпіядах і вынікаў цэнтралізаванага тэсціравання, ёсць і неафіцыйны рэйтынг папулярнасці ўстаноў сярод вучняў і бацькоў. Па ўпраўленні адукацыі пагаджаюцца, узровень некаторых гімназій не вельмі высокі і не выключана, што яны зноў стануць звычайнымі школамі. Разам з тым, профільныя класы і вывучэнне прадметаў на паглыбленым узроўні – гэта магчымасць атрымання ў будучым самых прэстыжных спецыяльнасцяў. Я планирую поступить в Белорусский государственный университет на факультет международных отношений. В перспективе у меня работа консулом в посольстве, и в дипломе у меня будет прописано, что я специалист по международным отношениям. За вынікамі паступлення сваіх выпускнікоў у школах будуць уважліва сачыць, але зараз асноўная ўвага – правядзенню экзаменаў і набору першых класаў. Адпаведныя заявы можна будзе падаваць з 2 чэрвеня да 28 жніўня ўключна. Пры гэтым у абласным управленні адукацыі звяртаюць увагу – нічога новага тут няма. Ад бацькоў патрабуецца толькі непасрэдна заява, медыцынская даведка на першакласніка і пасведчанне аб яго нараджэнні. То, што нам задаюць вопросы, а нужно принести объективную характеристику с детского садика. Или нужно социально какой-то педагогический паспорт. А может быть еще. Ничего этого не надо. Галоўная задача установ адукацыі на летні перыяд – бяспека дзяцей. Форму актыўнага адпачынку шмат. Галоўнае выключыць праявы фактаў бяспечных паводзін і бесконтрольнасці з боку саміх дарослых. Як чакаецца, удзел у аздараўленчай кампаніі сёлета прыме прыкладна кожны пяты навучэнец. Хаць толькі летнім перыядам арганізацыя занятасці дзяцей не завершыцца. Больш як 80% школ пагадзіліся пачынаць заняткі ў новым навучальным годзе з 9 гадзін раніцы. Хаць гэта не значыць, што да гэтага дзверы будуць зачыненыя. Пры наяўнасці груп падоўжаных дня дзеці могуць знаходзіцца ў установах з 8 до 18 гадзін. Да пачатку заняткаў ім прапануюць тыя ж факультатывы ці фізкультхвілінкі. Праўда, там, дзе заняткі праходзяць у дзве змены, новаўвядзенні не плануюцца. Каждаму учреждению образования будет индивидуальный подход, особенно в крупных населенных пунктах, городах и концентрация населения, как я уже сказал, центральный район города Гомеля, там, где две смены и более. Там, конечно, и даже физически это будет невозможно. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».